Дарагія сябры, перамены ў гэтай краіне непазбежныя. І все мы хочам, каб яны прыйшлі праз выбары. Таму записывайтеся ў незалежнае назіранне. Сёння кампанія «Права выбара» вылучае сотні незалежных назіральнікаў па ўсёй краіне. Кампанія «Сумленныя людзі», іншыя кампаніі назірання таксама прапануюць вам стаць незалежнымі назіральнікамі. Мы сёння ўсе разам, мы каардынуем свае дзеянні, і мы вас просім. Нягледзячы на тое, што Лідзія Ярмошына заклікае участковыя камісіі не пускаць незалежных назіральнікаў, абмежаваць іх права назіраць і кантраляваць працэс падліку галасоў, мы просім вас, рэгіструйцеся незалежнымі назіральнікамі, звязвайцеся з намі, таму што мы зафіксуем кожнае парушэнне выбарчага заканадаўства. І мы будзем патрабаваць праз суд, праз міжнародныя арганізацыі правядзення свабодных і сумленных выбараў. Калі гэтыя выбары не будуць праведзены по такім стандартам, разам з вами мы запатрабуем новых выбараў, перавыбараў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Але дзеля гэтага нам патрэбна мець доказы, юрыдычнае абгрунтаванне, сведчанне людзей пра тое, што адбываецца на выбарчых участках, пра тое, што незалежных назіральнікаў не пусцілі ў зал для галасавання. Калі гэта здарыцца, безумоўна, такія выбары і такія вынікі не прызнае ніхто. Далучайцеся да кампаніі «Права выбара», будзем разам, і разам мы пабудуем свабодную, дэмакратычную і незалежную Беларусь. Віталь Рымашэўскі, нацыянальны каардынатар кампаніі «Права выбара».